Тры віды галасавання. У выбаршчыка ёсць некалькі магчымасцяў узяць удзел у галасаванні. Датэрміновае галасаванне, галасаванне ў сябе дома па месцы знаходжання выбаршчыка, галасаванне на ўчастку ў асноўны дзень. Выбаршчык, які не мае магчымасці ў дзень выбараў знаходзіцца па месцы свайго жыхарства, мае права не раней чым за 5 дзён да выбараў запоўніць у памяшканні ўчастковай камісіі бюлетэнь і апусціць яго ў апячатаную асобную скрыню. Афіцыйнага пацвярджэння прычын, паводле якіх выбаршчык не мае магчымасці прыйсці ў памяшканне для галасавання ў дзень выбараў, не патрабуецца. Можна таксама звярнуцца ва ўчастковую камісію ў пісьмовай або вуснай форме з просьбай правесці галасаванне дома па месцы жыхарства выбаршчыка. Камісія даручае не менш чым двум сваім сябрам выехаць з пераноснай скрыняй для бюлетэняў і арганізаваць галасаванне па месцы знаходжання гэтых асоб у дзень выбараў. Галасаванне па месцы знаходжання выбаршчыка праводзіцца толькі ў асноўны дзень галасавання. Асаблівасці назірання на ўчастку ў дзень выбараў. Галасаванне пачынаецца ў 8:00 і заканчваецца ў 20:00. Апячатванне скрыняў для галасавання адбываецца да адкрыцця. Таму назіральнік павінен прыбыць на ўчастак як мінімум за паўгадзіны да адкрыцця ўчастка для выбаршчыкаў. Месца размяшчэння назіральнікаў павінна забяспечваць магчымасць аглядаць стол для выдачы бюлетэняў, усе скрыні і кабіны для галасавання. На ўчастку маюць права знаходзіцца сябры камісіі, назіральнікі, прадстаўнікі СМІ, члены Савета Рэспублікі, дэпутаты палаты прадстаўнікоў і мясцовых саветаў у межах сваёй юрысдыкцыі, давераныя асобы кандыдатаў, а таксама выбаршчыкі, якія галасуюць на дадзеным участку. Дакументы, якія можа прад'явіць выбаршчык пры атрыманні бюлетэня. Пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь альбо ваенны білет для ваеннаслужачых тэрміновай службы. Службовае пасведчанне дзяржаўнага служачага. Пасведчанне кіроўцы. Пенсійнае пасведчанне пры наяўнасці ў ім фота. Студэнцкі білет. Даведка органаў унутраных спраў для грамадзян, якія згубілі пашпарт. Магчымыя парушэнні ў дзень галасавання. Скрыні для галасавання, стол выбарчай камісіі або кабіны для галасавання не знаходзяцца ў поле зроку назіральніка. Ажыццяўляецца галасаванне адным выбаршчыкам за іншага або галасаванне за выбаршчыкаў, якія не прыйшлі, іншымі асобамі. Усе бюлетэні або іх частка не падпісаныя або падпісаныя менш чым дзвюма сябрамі выбарчай камісіі. Староннія асобы умешваюцца ў працу камісіі. Выбаршчыкі прымушаюцца да ўдзелу ў галасаванні. У канцы кожнага дня датэрміновага галасавання камісія вывешвае дадзеныя аб колькасці тых, хто прагаласаваў за дзень. Пасля 5 дзён датэрміновага галасавання дадзеныя за ўсе 5 дзён датэрміновага галасавання. У асноўны дзень галасавання гэтыя дадзеныя павінны быць размешчаныя на інфармацыйным стэндзе, таму адсутнасць такіх дадзеных таксама з'яўляецца парушэннем. Калі назіральнік зафіксаваў адно або некалькі парушэнняў, ён павінен у вуснай форме звярнуць на гэта увагу старшыні камісіі або яго намесніка, а калі парушэнне не выпраўленае, падаць старшыні пісьмовую скаргу і перадаць інфармацыю кампаніі «Права выбару» ва ўстаноўленым парадку.